Больш за 1000 новых спецыялістаў прыйшлі на працу ў паліклінікі, бальніцы і іншыя медыцынскія ўстановы Мінска. Гэта ўрачы, інтэрны, фельчары і медсёстры. Умовы працы ў сталічнай сістэме аховы здароўя маладыя спецыялісты ўжо ацанілі і праз 2 месяцы працы медыкаў-пачаткоўцаў запрасілі на ўрачыстае пасвячэнне ў прафесію. А лепшых настаўнікаў урачоў-спецыялістаў таксама ўзнагародзілі. Інтэрнаў для сталіцы сёння рыхтуюць высокапрафесійныя спецыялісты.